Вітаю, дружа! Не так даўно мы абмяркоўвалі пастанову аб сістэме рэгулявання коштаў, а на новы год беларускае грамадства чакае яшчэ адзін падарунак. З 1 студзеня 2023 году уступіць у сілу абноўлены падатковы кодэкс. Што зменіцца для прадпрымальнікаў, высветлім сёння. Горш за ўсіх ад змяненняў верагодна будзе іпэшнікам, бо яны больш не змогуць выкарыстоўваць спрошчаную падатковую сістэму. Ім прыйдзецца пераходзіць на агульную сістэму падаткаабкладання з выплатай падаходнага падатку. Гэта звязана са значнымі цяжкасцямі. Да таго ж, стаўка падаходнага падатку пры агульнай сістэме для іпэшнікаў павысіцца з 16 да 20%. Таксама іпэшнікі могуць перайсці не на агульную сістэму, а на адзіны падатак. Здавалася б, добры выхад, але гэты падатак павысяць у 1,5–3 разы ў залежнасці ад віда дзейнасці. Да таго ж, у 2022 гэты падатак таксама павышалі. Акрамя гэтага, плануецца паменшыць колькасць відаў дзейнасці, пры ажыццяўленні якіх дазваляецца плаціць адзіны падатак. Таму частцы іпэшнікаў, якія выкарыстоўвалі гэты падатак, прыйдзецца перайсці менавіта на агульную сістэму. Таксама можна стварыць замест ІП малую арганізацыю. Малым арганізацыям дазваляюць застацца на спрошчанай сістэме, нават не падымаюць ім падатак. А арганізацыям, выкарыстоўваючым агульную сістэму, паднялі падатак на прыбытак з 18 да 20%. З'яўляецца новы від падатка – падатак на прафесійны даход – ППД. Каб стаць яго плацельшчыкам, неабходна скачаць на свой гаджет дадатак і праз гэты дадатак уведаміць падатковы орган аб прымяненні ППД. На такую форму падатку могуць перайсці рамеснікі, уладальнікі аграсядзібаў і самазанятыя. ІПэшнікі таксама маюць права стаць плацельшчыкамі ППД, але тады яны больш не змогуць мець наёмных работнікаў і перастануць лічыцца іпэшнікамі. Пералік відаў дзейнасці, для якіх прадугледжаны падатак на прафесійны даход, будзе вызначаны радаю міністраў. Для плацельшчыкаў ППД будзе дзве стаўкі. 10% з даходу ад фізычных асобаў у незалежнасці ад яго памеру і ад юрыдычных асобаў, калі гэты даход за год менш за 60 000 рублёў. Калі даход ад юрасобаў апыніцца больш за гэтую суму, стаўка падатку складзе 20% на суму перавышэння. Што гэта, завуаляваны падатак на раскошу ці не? Да апошняга часу рамеснікі і ўладальнікі аграсядзібаў неслі вельмі ўмераную падатковую нагрузку. Рамеснікі плацілі свой рамесны збор адзін раз у год, а з 2023 ім прыйдзецца плаціць кожны месяц, прычым за год цяпер будзе выходзіць больш. Уладальнікі аграсядзібаў плацілі раз у месяц збор за кожную аграсядзібу. З 2023 памер збору для іх павялічыцца. Да таго ж, ужо падпісаны указ, згодна з якім для такога бізнесу трэба будзе атрымліваць дазвол мясцовых чыноўнікаў. А з 1 ліпеня 2023 большай частцы рамеснікаў і ўладальнікаў аграсядзібаў прыйдзецца абавязкова перайсці на ППД. Але прадугледжаны выключэнні. Мясцовыя ўлады могуць дазволіць некаторым працягваць выплачваць свой збор, а не ППД. Што тычыцца самазанятых, то для іх ёсць некалькі варыянтаў. Застацца на адзіным падатку, які, нагадаю, павысілі, ці таксама перайсці на ППД. Новы кодэкс закране таксама кватэрных і гаражных рантье. Падаходны падатак у фіксаваных сумах, якія яны плацяць, таксама вырасце. Цікавы момант. Для тых, хто займаецца кароткатэрміновай здачай кватэраў, цяпер прадугледжаны толькі адзіны падатак. Падведзем вынікі. Як бачыш, дружа, падаткі паднялі шмат каму. І рамеснікам, і рантье, і бізнесоўцам. Што тычыцца менавіта ІП, то ёсць версія, што дзяржава хоча, каб амаль усе іпэшнікі альбо ператварыліся ў плацельшчыкаў ППД, альбо стварылі арганізацыі. Варта адзначыць, што гэта толькі праект падатковага кодэксу і, магчыма, да канцу года нешта зменіцца. Але агульная тэндэнцыя зразумелая. Да сустрэчы, дружа.